Над Беларуссю разлёталіся дроны. Лукашенко адчыняе межы. Яго нечакана падтрымаў Латушка. Правда, классная идея с этим временным безвизом. Новыя крамы з мерчам ад Лукашэнкі. Новыя суды ў Беларусі. Ці ж пераможцы так сябе паводзяць? У Лукашэнкі суцэльныя юбілеі. Нарэшце ён знайшоў працу па душы. Пакуль людзі церпяць без вады, у чыноўнікаў чарговыя фотасесіі. На Віцебшчыне паставілі надзейную заслону агню. Новыя сямейныя каштоўнасці. День Святого Валентина есть свои нюансы, там абсолютно нам неприемлемые. Вітаем вас, сябры! У наш чарговы выпуск навін па-беларуску і без цэнзуры. Пра некаторыя адметныя падзеі ўжо зараз. Заставайцеся з намі. У мінулым выпуску мы распавядалі пра расейскі шахет, які заляцеў на тэрыторыю Беларусі і даляцеў амаль да Віцебску. Але наступныя дні паказалі, што гэты выпадак быў не адзінкавым. Літаральна назаўтра шахет выбухнуў паўсотні кіламетраў ад Бабруйцку. Тэлеграм-канал «Беларускі гаюн» паведаміў, што дрон камікадзе, які зайшоў у Беларусь каля 8 гадзін 40 хвілін 17 ліпеня, разбіўся ў Цябарскім раёне Гомельскай вобласці. Шахет упаў паміж вёскамі Парычы і Любань, што ў 55 кіламетрах ад Бабруйску і 120 кіламетрах ад мяжы з Украінай. Прычым не проста ўпаў, а выбухнуў. Чаму ж шахеды апошнім часам разлёталіся над Беларуссю? Дзе ж хвалёная лукашэнкаўская супрацьпаветраная абарона? Ці яна абараняе толькі супраць паветра? Хаця мінулы ўраган паказаў, што таксама не. Эксперты называюць некалькі прычынаў гэтых палётаў. Это можа быць і палёты ў мэтах разведкі, і расійскія правакацыі з мэтай уцягнення Беларусі ў вайну, і праца ўкраінскіх сродкаў радыэлектроннай барацьбы, і проста тэхнічныя праблемы. А магчыма таксама, што это сігнал Лукашэнку ад Пуціна, каб гуляў ды знаў сваё месца. Аналітык Александр Класкоўскі лічыць, што гэтыя палёты могуць несці яшчэ адну пагрозу. Украінцы ў адказ могуць пачаць выкарыстоўваць неба над Беларуссю для пралёту сваіх беспілотнікаў, накіраваных на расейскія аб'екты. Тады будзе зусім весела, падсумоўвае аналітык. Але Лукашенко не толькі пускае дроны на беларускую тэрыторыю, пускае ён і людзей. Пакуль краіны Балтыі закрываюць межы для беларускіх аўто, Лукашенко, наадварот, межы адчыняе, пра што і пахваліліся на тэлеграм-канале «Пул Первого». Маўляў, вы на нас з камянямі, а мы хлебам. І калі раней у Беларусь па бязвізу пускалі толькі праз аэрапорт, то зараз ужо і па чыгунцы, і па аўтамабільных дарогах. Бо праз Лукашэнку пасажырскія самалёты ў Беларусь не лётаюць. Зараз лётаюць па бязвізу толькі шахеды. Што праўда, кіраўнік НАУ Павел Латушка ўбачыў у гэтым рашэнні і станоўчы бок. Ён звярнуўся да міністра замежных спраў Максима Рыжэнкова. Рыженков, Максим, молодец. Правда, классная идея с этим временным безвизом, предоставленным сегодня для граждан 35 европейских государств на 30 дней без виз въезжать на территорию Беларуси с этой пятницы, 19 июля. Палітык патлумачыў, каму першую чаргу тым трэба скарыстацца. Этим обязательно стоит воспользоваться, в первую очередь, журналистам и правозащитникам из Европы. Приехать и пообщаться с семьями политзаключенных, бывшими политзаключенными, поддержать их, помочь по возможности. Съездить к тюрьмам, как Рестина, посетить могилы убитых режимом Лукашенко мирных протестующих и политзаключенных, почтить память погибших от рук режима людей, съездить в Куропаты. В этом же нет ничего противозаконного, верно? Спадзяёмся, што хоць хтосьці з замежнікаў прыслухаецца да словаў Паўла Латушкі. У мінскім аэрапорце ўжо падрыхтаваліся да бязвізу. Адчынілі новую краму з мерчам ад Лукашэнкі. Адкрыццё крамы ўжо ў бліжэйшую пятніцу. Трэба яшчэ дапоўніць асартымент цішоткамі з надпісам «Иногда не до законов», «Я свою страну за цивилизованным миром не поведу», «Голову сверну, как утятам» и так далей. Думаю, жадаючых набыць гэта знойдзецца. Тым больш, што самалёты зараз лётаюць толькі ў так званыя сяброўскія краіны. А для еўрапейцаў трэба такія крамы адкрыць на памежных пераходах. Ты нават і адкрываць не патрэбна. Мерч можна прадаваць у крамах дьюти-фрі, жадаючых набыць будзе. Прыхільнікаў Лукашэнкі хапае і за бугам. Гэтыя людзі пратэстуюць супраць закрыцця межаў і хочуць сабе хоць бы на год Лукашэнку, каб навёў парадак. Пры ім бы дакладна так не пратэставалі. Таму для такіх людзей трэба прадаваць і цішоткі, і нават падушкі з выявай Лукашэнкі.
каб нават спалі зіму ў абнімку. Кажуць, што такія ўжо ёсць. У Лукашэнкі тым часам бесперапынныя юбілеі. Не паспелі там адзначыць 80-гадовы юбілей вызвалення Мінска, як падаспеў 30-гадовы юбілей другого тура прэзідэнцкіх выбараў. Дарэчы, юбілей сумны, бо 30 гадоў таму беларусы мелі апошні шанец выбраць сабе ўладу на адносна свабодных выбарах. Тыя, хто нарадзіўся пасля 10 ліпеня 1976 года, ніколі ўжо такой магчымасці не мелі. Да гэтых людзей адносяцца такія палітвязні, як Павел Севярынец і Зміцер Дашкевіч. Між тым, улада працягвае і надалей судзіць людзей за ўдзел у пратэстах 2020 года. Так, рабочаму з Баранавічаў Яўгену Кладаву далі год вязніцы за лайк пад карыкатурамі на Лукашэнку. Пасля адбыцця пакарання яго не вызвалілі, аб'явілі тэрарыстам і зноў будуць судзіць. Зараз яму пагражае да 12 гадоў турмы. На яго завялі крыміналку за масавыя беспарадкі, распальванне варожасці і яшчэ шэрагу падобных артыкулаў. Дарэчы, у 1994 Яўгену таксама не было 18, і ён Лукашэнку не абіраў. Так, дзеці адказваюць за памылкі сваіх бацькоў. Але ж ці так сябе паводзяць пераможцы? Таму ніякія яны не пераможцы, а самыя сапраўдныя бандыты. Тым часам Лукашенко працягвае святкаваць. На гэты раз у яго чарговы юбілей 100 гадоў Шклоўскаму раёну, з чым ён і павіншаваў сваіх землякоў. Шклоўскі раён быў утвораны ў 1924 годзе пасля так званага першага ўзбуйнення БССР, калі бальшавікі далучылі да Беларусі тэрыторыю былых Віцебскай і Магілёўскай губерняў і частку іншых паветаў. Праўда, у хуткім часе адумаліся і забралі сабе Вележскі, Невельскі і Себежскі паветы, якія знаходзяцца ў складзе Расіі да гэтага часу. А ў гэтую суботу Лукашэнку чакае яшчэ адзін юбілей. 30 гадоў ён кіруе Беларуссю. Тады ў 1994 шмат хто, чытаючы біяграфію Лукашэнкі, жартаваў, што нідзе больш 2 гады не працаваў, дык і тут не ўтрымаецца. Але тут Лукашэнка знайшоў нарэшце працу па душы. І вось ужо 30 гадоў працягвае душыць беларускі народ. А 30 жніўню Лукашэнку чакае 70-гадовы юбілей, а на наступны дзень 20-гадовы юбілей адзначыць ягоны сын Мікалай. А праз 5 гадоў яны адзначаць на дваіх свой 100-гадовы юбілей. Вельмі хочацца спадзявацца, што ні аднаго, ні другого да той пары не будзе ва ўладзе. За гэтымі ўсімі юбілеямі няма калі думаць пра народ, які пацярпеў ад урагану. Ні Лукашэнку, ні ягоных чыноўнікаў гэта ніяк не хвалюе. Пакуль людзі на Гомельшчыне стаяць у чэргах па ваду, ягоныя чыноўнікі адправіліся на фотасесіі па палях ды фермах. Ну, сфоткацца на фоне збожжавага поля – гэта ж святое, ды і прыклад ёсць з каго браць. Як у 20-м годзе чыноўнікі не звярталі ўвагу на каранавірус, маўляў, няма такой праблемы, так зараз не звяртаюць увагі на беды людзей ад стыхіі. Яны ж самі не пацярпелі, таму няма ніякага ўрагану. Нават спачування пацярпелым ад стыхіі ні Лукашэнка, ні яго чыноўнікі не выказалі. Дык гэта яшчэ толькі прырода нашкодзіла, а не дай Бог у краіну прыйдзе вайна. Што будзе, нават уявіць страшна. Але і без вайны ў Беларусі гараць баявыя машыны. Маецца на ўвазе тыя, што ўдзельнічаюць у бітве за ўраджай, а менавіта камбайны. Нядаўна камбайн згарэў у Драгічынскім раёне на Берасцейшчыне. Няшчасце здарылася таксама з кормаўборачным камбайнам гомельскага заводу на Віцебшчыне. Каля вёскі далёкія Браслаўскага раёну дашчэнту згарэла палессе. Дзякуй Богу, людзі не пацярпелі. Але на Віцебшчыне ж не дурні сядзяць на кіруючых пасадах. Знайшлі такі выйсце. Там з агнём вырашылі змагацца вадой, ды не простай, а святой. Паклікалі папа, і бацюшка акрапіў і тэхніку, і механізатараў, і само начальства. І зараз там ніякія пажары не страшныя. Трэба тэрмінова досвед віцебскага начальства распаўсюдзіць на ўсю краіну. Галоўнае, каб не далучаць да гэтай справы ксяндзоў, а то гэтыя лаціняне яшчэ якой бяды наклічуць. Вунь у Расіі замест святкавання Дня Святого Валянціна увялі Дзень Святого Пятра і Феўроніі, які адзначаецца 8 ліпеня. Гэты ж досвед адразу перанялі на захадзе Віцебскай вобласці, у паставах. А то там дужа каталікоў развялося, так і глядзяць, каб нашкодзіць.
Таму правільна кажа адзін з знакоў: Дзень Святого Валентина не наше свята. День Святого Валентина весь свои нюансы там абсолютно нам неприемлемые с точки зрения семьи. А вот этот праздник, возможно, приживется. Вось жыццё Пятра і Феўроніі сапраўды можа быць прыкладам. Захварэў муромскі князь Пётр на праказу і прысніўся яму сон, што вылечыць яго зможа простая дзяўчына, дачка пчаляра. Знайшоў тую дзяўчыну, а тая кажа: «Вылечу цябе, князь, але ты за это возьмеш мяне замуж». Чаго хворы не паабяцаеш? Таму князь і пагадзіўся. А як прайшла хвароба, дык і забыўся на тыя абяцанні. Яшчэ чаго, жаніцца з прасталюдзінкай. Але дзяўчына таксама была не лыкам шытая. Пакінула на целе князя адзін струп, і хвароба зноў аднавілася. Нічого не заставалася князю, як узяць шлюб. Пасля яны жылі так дружна, што напрыканцы жыцця адправіліся ў манастыры. Пётр у мужчынскі, а Феўронія ў жаночы. Памерлі яны ў адзін дзень і загадалі, каб іх пахавалі ў адной труне. Калі ж гэта не было выканана, то Феўронія і мёртвая знайшла мужа, каб легчы з ім разам. Вось такія цяпер сямейныя каштоўнасці. На этом мы з вами развітваемся. До сустрэчы ў аўторак. Мы не паспелі распавесці, як змагаюцца з заходнім уплывам на Смаленшчыне. Таму ўжо ў наступны раз. Дзякуй за каментары, і за добрыя, і за тыя, што не вельмі. Па магчымасці пастараўся адказаць амаль усім. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі, пішыце каментары, дзяліцеся этим відэа з сябрамі. Всего вам найлепшага. Жыве Беларусь! Слава Украіне!